таким чином? Амброзія золком. Навокольне тише приморозило, у павутінні шера не палі. Над якими рабіновой амброзией золок щодро небо напоїв. Небо наше над порощами і пущами, не скороне яще ніким здавен, проковетное, святое, непорушное, духовольного змагарный бастион. До краю яно шторанок полное, у сквар, у холоды любой порой, и ахвяров, и бойцов знепомненных, да узышевших на яго крывёй. Разом з ими у непорывной залучности, да плячо пляча стоим, не бывших те, и у наших жилах правдой неумирушести, а рабиновы настой тяче. Повесь меж минувшиной и прышлостью мы, теперешние, ведаем одно, тым хучей світанок темру высляпить, чым чарнейшая пануя ночь. Из подорожники у Салёни, откинувшиеся в мягких креслах, спят давно, сляпая ночь на укол, только с узорья района зырка горыть, у воши скрозь в окно, тяжко грувастится понад сивым обшаром, з якого мне те есть куды спешать, пасам разрезавши небесы, небы шнаром, небы пали под колами шаша. Знов на родиме белчырвоных вышиванок, деяня у тренде, у чорным быццам смоль, а под мотыв непроспеваных колыханок, віруя у жилах побратимив алкоголь. Покуль забытые радки натомлены прыгадваў, на золку стынным район бяследу згас, але здавалася, што шнурам арыядны дадому вёў ягоны зёлны пас. Прымае бой апошні свой бамонт вайсковага мастацтва, каму пашэнціла застацца жывымі на перадавой. Не са старонак пылных кніг вучылі гарады Еўропы, а калі ў складзе ударных ротаў кацілі на брані скрозе іх. І паміж жорнамі фронтоў, бы паміж сылай і харыбдай, мінулі засені Аіда, зведалі чысткі шпіталёў. Цяпер, відаць, прыйшла чарга, і нам стаць згадкамі ў легендах, так сонца ў захад неадменна зрынае нечая рука. Сваіх правінаў змрочны спіс падоўжым перад тым, як згінуць, во і 12-й гадзіны распачынаем бенефіс. Абралі самы гэты шлях і пойдзем да канца сумленна, каб моладзь новых пакаленняў узняла наш праменны сцяг. Хай пераможцы вядуць рэй, а нам нічога не зыначыць, ім нашу вернасць растлумачыць агонь прыцэльны батарэй. Спёкаю зробіцца мароз, у небе стане мінам цесна, пад тракаў лязг і костак трэскат, мы ў штыхавы ідзем у рост. Крывею набрынялы снег, шырэў ад пораху і дыму, мы учора былішчэ жывымі пад сонцам, што імкнула ўверх.